Дыктатуры не вечныя, гэта ведаюць усе, хто хоць крыху вучыў гісторыю. Аднойчы не стане Лукашэнкі. Беларусы вернуцца. І што будзе з вось гэтымі людзьмі, якія крыўдзілі беларусам, з гэтымі служкамі рэжыму? Ці будуць яны пакараны? І вось, ведаеце, адказ на гэтае пытанне мы будзем шукаць сёння з нашым госцем. У нас у студыі юрыст, заснавальнік юрыдычнага клуба Rule of Law for Belarus. Максім Палавінка. Максім, вітаем. Вітаю вас. Дякую. Нам усім прыемна марыць, што калі Беларусь будзе свабоднай, вольнай, калі мы ўсе вернемся, мы абавязкова сустрэнемся з тымі, хто прынес нам тыя самыя пакуты, хто беларусам прынес пакуты. Гэта і палітыкі, гэта і прапагандысты, і губазікаўцы, і ўсе губопікаўцы, губазікаўцы, усе гэтыя КДБшнікі. Што трэба рабіць? Што такое люстрацыя? Ці трэба ужываць гэта ўсё, выкарыстоўваць гэта ўсё? Як адказваць самому сабе на пытанне, што мы, вольныя беларусы, у вольнай Беларусі, будзем рабіць з тымі, хто зняважыў нас такім чынам? Ну, у вас даволі-таки складанае пытанне для раніцы нядзелі. І я, на жаль, не тая асоба, якая будзе крычаць усіх пакараць, і будзе пытанне толькі сосны ці бярозы. А мы так спадзяваліся, Максім, шчыра кажучы. Я зусім не аб гэтым. Выбачаюся, калі кагосьці гэта раздражняе, але, на мой погляд, вельмі важна на гэтым шляху не стаць імі. Таму проста, калі мы станем імі, вось тыя, хто не паважаюць закон, тыя, для каго ўсё добра вядома, хто прав, хто вінаваты, каму не патрэбны ніякія працэдуры, а патрэбна толькі ведаць, што гэта не наш, таму мы его можам пакараць. І он нам не лаяльны, таму яго месца ў турме. Вось нам важна не стаць імі, нам важна змагацца дзеля высокай мары. І калі я вельмі раю ўсім рабіць час такое практыкаванне, вось пералічыць тыя рэчы, дзеля якіх мы зараз працуем, змагаемся, выходзім у эфіры і гэтак далей. Дэмакратызацыя Беларусі, беларуская мова як асноўная дзяржаўная, пакаранне злачынцаў, пакаранне найвышэйшых асоб, усталяванне свабодных выбараў, то варта разбірацца, што з гэтага мэта, а што з гэтага сродак. І сродкі ніколі не павінны станавіцца мэтамі. І калі нейкі сродак, напрыклад, агульнае пакаранне, вось нам здаецца, што ўсе павінны сесці, хто не за нас. Гэты сродак, ён відавочна стане ў супрацьлегласць з больш высокімі мэтамі, напрыклад, пабудавання ў Беларусі вяршэнства права. Гэта вось тое, чым я займаюся, тое, што мне здаецца вельмі важным для Беларусі будучыні, вяршэнства права, калі права абмяжоўвае ўладу. Калі не ўлада кажа, вось вы вінаватыя, а мы пад гэта падцягнем усё права, якое будзе у нас, прымем адпаведныя законы, нашы суддзі будуць слухаць толькі нас і саджаць у турму тых, хто не з намі, тых, хто чыё злачынства не быць на нашым баку. Вось. І гэта вельмі уплывова, каб мы рабілі ўсё па сапраўднай працэдуры і не станавіліся тымі, хто выкарыстоўвае права супраць. Вельмі паважаем працэдуры вельмі, але вось пытанне сілавікі, якія білі, забівалі і пыталі людзей, і суддзі, якія працягваюць выносіць і выносілі, гэта тое, чаго не існуе, але яны прыдумвалі, як пакараць чалавека. Працэдура, зразумела, можна нават пачакаць гэтую працэдуру, але ці ёсць гарантыя... Напрыклад, пачакаць, пакуль яна выбудуецца, але ці існуе варыянт, што яны не будуць пакаранымі, што пасля гэтых нашых дэмакратычных працэдураў, якія мы выбудуем, усе скажуць, яны нічога не зрабілі, яны проста судзілі, яны рабілі сваю працу. Яны зрабілі сваю працу, гэта проста іх праца. А хто будзе, калі не яны, хто будзе далей працаваць у вольнай Беларусі? Так, ось гэта даволі-такі шмат пытанняў, якія трэба разабраць. Па-першае, мне заўсёды не падабаюцца аргументы на кшталт, хто будзе працаваць. Беларусь невялічкая краіна, і мне здаецца, што нават калі мы вырашым у нейкі час, што варта замяніць усіх суддзяў, падрыхтаваць 1000 суддзяў, гэта не такая
не тое, што не нельга зрабіць у адпаведныя тэрміны. Таму я гэты аргумент увогуле не гляджу его. Але я гляджу у іншыя аргументы. Наконт сваёй працы. Дзяржава сапраўды робіць шмат рэчаў, любая дзяржава, якія не падабаюцца. Я зараз прашу не бачыць гэтым аўтызм, што на кшталт тых жа разгонаў дэманстрацыю у Францыі і так далей, але у дзяржавы ёсць функцыя. Ёсць функцыя правапарадку. І калі мы і адпаведныя працэдуры кажуць, гэта ўвогуле адпавядае правапарадку ці не адпавядае. Калі кажуць, што суддзяў трэба пакараць і тых, хто імплементаваў гэтае рашэнне, ёсць такі цікавы прыклад. У Даніі доўгі час існавалі законы аб тым, згодам з якімі інуітаў увогуле стэрылізавалі. І судовыя працэдуры таксама... У Грэнландіі. Так, у Грэнландіі, так. І судовыя працэдуры таксама гэта імплементавалі ў жыццё. І вось пытанне. Ці суддзі адказныя за тое, што дзяржава звар'яцела? Ці адпаведны суддзя, які падпісаў паперу, што вось гэтых варта стэрылізаваць, ён павінен... То есть, калі мы берем Данію, уже ўсё не так відавочна, як у нас у Беларусі. І варта разумець, што тое, што нам здаецца відавочным, можа быць зусім невідавочным з пункту гледжання стандартаў. Адкажы на гэтае сваё пытанне наконт інуітаў. Гэтыя суддзі... Суддзі не адказныя за гэта. Ну, калі мы кажам пра краіну, у якой вось гэтыя веткі ўлады, калі ёсць выканаўчая, ёсць судебная, а зараз мы кажам пра Беларусь, у якой уся ўлада і ўсё падпарадкоўваецца ўладзе. Ну, то бок, суддзя ў Беларусі зараз гэта не нейкі незалежны такі эксперт, які, як у Амерыцы, выносіць нейкі прысуды такую, таму што для дзяржавы гэта добра. Вы абсалютна правыя, і гэта вы якраз скажаце ў мой бок, таму што гэта сістэма. Ну, не адказаны выканаўцы за сістэму. За сістэму адказныя тыя, хто яе будаваў. Але, тут ёсць такое выключэнне. Відавочна, мы не павінны казаць, што адказнасць за злачынства гэта толькі там тым, хто будаваў, тым, хто гэтай сістэмай кіраваў. Канешне, ёсць і першыя вучні. Ёсць першыя вучні, сапраўды іх. Іх можна знайсці тыя, хто рабіў тое, што не адпісвалася ні інструкцыямі, ні заканадаўствам. Там ёсць каго. Яны рабілі так, таму што яны так хацелі. Яны так хацелі, і яны знішчалі тую функцыю, якую яны павінны выконваць. Мы там з калегамі абмяркоўвалі, падаецца, што па беларускім суддзям, напрыклад, максімальна, то есть больш-менш відавочнае, напрыклад, парушэнне, гэта суды на Крэсціна, дзе збітыя людзі ў крыві кажуць, мне тут ламалі нагу, а суддзя кажа, гэта не адносіцца да справаў, то есть суддзя бачыў, што гэта увогуле нават не імітацыя працэса. Відавочныя рэчы. Тое, за што ён адказвае, гэта за працэс. Суддзе даволі-такі складана будзе прад'явіць, напрыклад, ты павінен быў ужываць норму міжнароднага пакта о грамадзянскіх і цывільных правах, а не тое унутранае заканадаўства, якое ёсць. Гэта будзе даволі складана прад'явіць. Гэта я адразу кажу, мой пункт гледжання, што мы, гэта матэрыяльнае права, што ты прымяніў адно, а не прымяніў іншае, гэта будзе неверагодна. Але вось там, дзе ты суддзя, і ты адказваеш за працэс, ты адказваеш, каб у абвінавачанага быў адвакат, каб адвакат пачытаў справу, каб адвакат мог прад'явіць доказы, каб людзі, якія знаходзяцца ў атмасферы несвабоды і кажуць аб катаваннях, што гэта подпіс іх з парушэннем атрыманы, ты суддзя, ты за гэта адказваеш, за тое, каб працэс быў працэсам. І гэта можна будзе разглядаць як парушэнне. Аналагічнае пытанне па сілавіках. Сілавікі іх наймаюць на тое, каб яны прымянялі сілу ў адпаведных выпадках. І далей... Глядзім, гэта адпаведны выпадак? Так, гэта быў, з іх кропкі гледжання, гэта адпаведны выпадак. Нават не кропкі гледжання, а з той усёй атмасферы і того ўсяго, што было. Напрыклад, адзін з прынцыпаў вяршэнства права – гэта прадказальнасць права. Што такое адбылося ў 2020 годзе, што тое, што раней было законным і ніхто гэтаму міліцыянту не казаў нічога,
Так? Ну, жоўтыя біркі з'явіліся у людзях, асуджаных па 328 артыкулу па наркотыкам. Яны тады з'явіліся, они не па экстрэмістам з'явіліся. Так, была адпаведная частка грамадства, якая змагалася з этим, эксперты казалі, што гэта немагчыма, але ніхто не казаў, што ўсе міліцыянты, вось яны злачынцы. Зараз вельмі добра адказваць на пытанне, калі гэта злачынства, то калі яно пачалося? Калі гэта стала незаконным, чаму грамадства не турбавала тое, што адбывалася до 2020 года, хаця амаль усе практыкі былі і раней. То есть, что такое адбылося? Чаму злачынства пачало здзейсніцца вось гэты час? Давайте вернемся не да вось гэтай такой шырокай пратэснай часткі, а, напрыклад, да катавання ў вязніцах. Гэта тычыцца не толькі палітвязняў, але і палітвязняў у першую чаргу. Гэта і холад, і гэта катаванні, пыткі, і хлёрка на падлозе, і збіванні. Гэта ўсё было не толькі з палітвязнямі, гэта ёсць і з крымінальнікамі, і з тым, на каго трэба націснуць. І гэта існавала заўсёды. І нібыта мы зараз робім выгляд, што грамадства вінаватае ў тым, што яно не звяртала ўвагі на тое, што рабіла дзяржава. Так? Ну, як я казаў, заўсёды ёсць першыя вучні. Першыя вучні, якія павінны несці адказнасць за тое, што яны нават у той сістэме, якая была пабудавана, яны распараджаліся той малой доляй свабоды, часткай свабоды, якая была, а свабода была. Свабода была у тых, хто гэтае права выконваў, і тых, хто рабіў, працаваў у адпаведных арганізацыях суддзі, там, назіральнікі і так далей. Вось тыя, хто відавочна, масава гэтай свабоды распараджаўся ў бок таго, каб катаваць, у бок таго, як здзейсняць адпаведныя, дакладныя злачынствы. Не тое, што удзел у сістэме, давайте адкідваць. То есть мы не павінны казаць аб злачынствах там, дзе проста там глупства, лаяльнасць, ложна зразумелыя інтарэсы дзяржавы. Гэта ўсё можа быць, гэта ўсё можа быць. Калі мы плануем будаваць Беларусь, у якой ніколі болей, нават калі ёсць мэта і нават калі нам зразумела, хто не правы, то мы павінны дзейнічаць у адпаведнасці з тым, што лаяльнасць – гэта не злачынства. Мы можам, вы спытвалі пра люстрацыю. Гэта можа быць глупства, ўсё што заўгодна, але ж не злачынства. Але ж не злачынства, так. Вельмі есть такі добры тэст, ён не беларускі тэст, гэта справа архітэктара Буцягіна у Крыму, і дзе вось даволі такі складаная спрэчка глупства і нельга лаяцца ў эфіры, я ведаю, глупства, і гэта ўвогуле злачынства, альбо проста гэта глупства. Глупства гэта тое, што не перашкаджае людзям жыць і гэта яго справа. Не забірае у людзей іхныя правы. То бок, зараз вялікая колькасць беларусаў была затрыманая, катаваная, выгнаная з краіны. Мы ўсе зробім выгляд, што гэта так. Гэта нейкі такой варыянт лаяльнасці, але тады людзі, калі гэта будзе доўга, калі гэтыя працэдуры будуць выбудоўвацца доўга, людзі будуць рабіць самасуд. Бо за сваіх дзяцей, за сваіх родных, за сваю, не ведаю, маёмасць, за сваю краіну, за час жыцця, які яны страцілі, калі ў людзей будзе магчымасць, я спадзяюся, што гэтага не будзе, але самасуд гэта такая рэч, якая можа працаваць, калі не працуюць механізмы. Я разумею, што вы кажаце. Вельмі патрэбна, каб гледачы не падумалі, што я супраць пакаранняў. Я за пакаранне, відавочна за пакаранне, але я за тое, каб пакаранні былі сапраўды, мелі дакладную мэту, мелі дакладную працэдуру. Тыя, першыя вучні, тыя, хто сапраўды, там, дзе можна было не біць, біў, тыя, хто выляваў там на падлогу гэтую хлорку. Ты маеш на ўвазе лепшы. Лепшыя. Вось той самы... Так, лепшыя стаханаўцы. Таму што караць адпаведнага чалавека за тое, што ён частка сістэмы, гэта даволі такі неправільна, таму што пасля перабудовы, уявіце себе, пасля перабудовы усе ж таксама будуць часткамі сістэмы. І што, мы які сігнал даем? Што калі ты частка сістэмы, то ты за гэтую сістэму адказваеш заўсёды?
Нет, у тебя есть больш значная рамка, у тебя есть больш значныя умовы твоего функцыянавання, і ты адпаведна з імі працуеш, нават калі наступнай уладзе гэта не падабаецца. Даслоўная цытата, я ўспомніў, гэта са Шварца, з дракона. Усіх вучылі, але ж чаму менавіта ты Стаў лепшым вучнем. Так, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Складаная размова, і ўсё гэта макіявіялізм, кантіянства... Хутчэй кант. Дякую вялікі. З намі быў Максім Палавінка,